Прывітанне, даражэнькія! Вось мы дачакаліся самага цёплага, самага плотнага свята жніўня яблычнага спаса. Гэта спас другі. Першы быў мядовы і пачаўся 14 жніўня. Трэці будзе хлебны ці арэхавы, яго адзначым 29, а 19 прыйшоў час на яблыкі. Лічылася, што да гэтага часу, да гэтага свята яблыкі ці стручковую фасолю ці гарох, напрыклад, таксама нельга было есці. Но вось ужо калі сабралі яблычкі, у храме асвяцілі, вось тады можна было пачаставаць суседзяў, прыгатаваць што-небудзь для сваёй сям'і з яблычкамі і адзначыць гэтае свята. Вялікіх гулянкаў на спасы не было, бо чакае праца, чакае ніва, ідзе збор ураджаю. Але што-небудзь такое невялікае, лёгкае для радасці ўсёй сям'і ўсё ж такі гатавалі. Напрыклад, аладкі з яблыкамі. То і мы зараз гэтым зоймемся. Вось у нас ёсць пшанічная мука, малачко, яйкі, цукар, ваніль, трошкі солі і разрыхляльніку, цынамон, каб прысыпаць зверху, і, канечне, яблыкі. Дадамо яблыкі ў аладкі, і будзе вось такая спажыўная ежа. Вы ж памятаеце, што ад 1 да 3 спасу ідзе успенскі пост. Мяса не гатавалі, але перанесці гэты пост было лёгка, бо шмат усялякай іншай расліннай ежы ўжо паспела. Вось, напрыклад, яблыкі. То гатуйма. У муку адразу дадамо цукар з ванілью і трошкі разрыхляльніку. Увальём частку малака і яечкі. Зараз перамяшаем. Да аднастайнай масы будзем перамешваць і малачко патрошкі дадаваць. На аладачкі цеста мае быць такое густаватенькае. Такое, як жирненькая смятана. Вось мы яго памяшаем, а потым дамо яму пастаяць і яшчэ разок перамяшаем, каб усе камячкі набрынялі вільгаццю, каб цеста такое стала роўненькае ўсё. А каб не губляць час дарма, то пакуль наша цестачка будзе стаяць, мы падрыхтуем яблычкі. Што трэба зрабіць? Трэба пару яблычкаў пачысціць ад скуркі і парэзаць дробненькімі скрылёчкамі альбо старкаваць на буйной тарцы. Пачнём. З яблычка дастанем сарцавінку. І абрэжам, абчысцім скурку. Па ўсіх святах, таксама як і ў яблычны спас, нашы продкі назіралі за прыродай і заўважылі, што у гэты час адлятаюць птушкі. То вось калі да яблычнага спасу ўжо адляцелі ластаўкі і свіргулі, то казалі, што восень будзе халоднай і наступіць хутка. А калі гэтыя птушкі яшчэ заставаліся з намі на яблычны спас, то чакалі цёплую восень і доўгую. Будзем таркаваць яблыкі на буйную тарачку. Ось, яблычкі старкаваныя. Каб яны не пацямнелі, можна трохі збрызнуць іх сокам лімона. Літаральна трошачкі, вось я так парэжу. І колькі кропель. Дадам, трохі смаку яшчэ дадамо. Ну і вось нашыя старкаваныя яблычкі ўжо можна дадаваць у цеста. Ось так. І аб'яднаем, размяшаем, каб яно было роўненькае такое. Ось так.
Угу. Можна ставіць патэльню на агонь, грэць на ёй трошкі алей ці масла і будзем пячы аладачкі. Вось нашыя аладачкі яблычныя і гатовы. Трошкі пасыплем іх цынамонам для смаку. І ўпрыгожым лісцікамі свежай мяты і ягадкамі. Падаваць аладачкі добра са смятанаю, з малаком ці гарбатаю і адзначыць свята яблычнага спасу са сваімі блізкімі вось такой прыгожай, апетытнай і поснаю страваю. Бо памятаем, яшчэ ідзе ўспенскі пост, яшчэ мяса ўжываць нельга. Будзем каштаваць? Ай, моя аладка першая ем. Смакота. Самы сапраўдны смак лета, ведаеце? Калі ўжо спасы прыйшлі, то гэта знак таго, што ўраджай збіраем і лета праважаем. Кажуць, прыйшоў спас і лета ад нас шасць. То, каб не згубіць гэтыя апошнія летнія дні, абавязкова прыгатуйце аладкі з яблыкамі і адзначце імі яблычны спас. А пакуль бывайце! Да новых смачных сустрэчаў!